Іран уночы выпусціў па Ізраілі каля 180 балістычных ракетаў. У Тэгеране заявілі, што гэта адказ на гібель саюзнікаў Ірану, Хізбалы і Хамасу ў барацьбе супраць Ізраілю. Да чаго імкнуцца бакі гэтага канфлікту і як гэта бачыць у Менску, каго падтрымліваюць? Пра гэта мы сёння пагаворым. У піку свабоды мяне завуць Дмітрий Гурневич. Мой гость, палітолог і гісторык Александр Фридман. Прывітанне, Александр. Прывітанне, вітаю. Давайте пачнем здалёк, каб увогуле зразумець. Дзесяткі гадоў таму Ізраіль і Іран былі даволі блізкімі сябрамі. Што здарылася, чаму яны канфліктуюць? Я б нават сказаў, што ў тыя часы, часы шаха, калі яшчэ да ісламскай рэвалюцыі ў Іране, гэта былі нават галоўныя партнёры на Блізкім Усходзе. Там супрацоўніцтва было вельмі шчыльнай і ў эканамічнай галіне, у палітычнай, ваеннай, розныя спецыяльныя службы і іншае. Потым у Іране адбылася ісламская рэвалюцыя. Напрыканцы 70-х да ўлады прыйшлі ісламісты на чале з Хамейні, і адносіны сапсаваліся, бо для Ірана, фундаменталісцкага Ірана, Ізраіль стал галоўным ворагам. І вось менавіта з таго часу Ізраіль і Іран лічацца галоўнымі ворагамі на Блізкім Усходзе. Адносіны перыядычна абвастраюцца, такіх адкрытых канфліктаў, адкрытай вайны пакуль яшчэ не было. Вось мы, відаць, выглядае так, што мы на шляху да гэтай вайны. Але на чым палягае асноўны канфлікт? Гэта што? Гэта рэлігія, гэта палітыка, гэта эканоміка. Калі не было паміж людзьмі, напрыклад, ніякай непрыязні, бо такія ж сітуацыі ёсць і на Блізкім Усходзе, і в іншых рэгіёнах, калі проста людзі нават ненавідзяць адзін аднаго. Гэта галоўным чынам рэлігійна-палітычнае пытанне, перш за ўсё іранскае пытанне. Да рэвалюцыі, да ісламскай рэвалюцыі ў Іране іранскія ўлады ўвогуле не цікавіліся лёсам палестынцаў, сітуацыі ў Палестыне і іншае. Пасля прыходу да ўлады фундаменталістаў гэта пытанне стала амаль галоўным. Вось гэты дыскурс пра вызваленне Палесціны, знішчэнне так званай сіянісцкай канструкцыі, як яны ў Іране называюць дзяржаву Ізраіль. Гэта стала адным з галоўных чыннікаў іранскай палітыкі. Тут не толькі пытанне рэлігійнае і не столькі пытанне ў салідарнасці з палестынцамі. Увогуле, там, калі ўжо паглядзець на гэта з рэлігійнага боку, то іранцы, як вядома, шыіты, а палестынцы пераважна суніты, таму там пра нейкае рэлігійнае братэрства казаць увогуле не выпадае. Хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра тое, што Іран з дапамогай палестынскага пытання імкнецца ўмацаваць свае пазіцыі на Блізкім Усходзе, стаць галоўнай цэнтральнай дзяржавай Блізкага Ўсходу. А хто сёння на Блізкім Усходзе саюзнік у гэтым Ірана, а хто саюзнік Ізраіля? Бо трэба сказаць, я думаю, што для гледачоў некаторых будзе сакрэтам, што на баку Ізраіля ёсць і арабскія краіны. У Ірана заўсёды там асабліва саюзнікаў не было. Стасункі шыіцкага Ірана, які дамагаецца дамінацыі на Блізкім Усходзе, і розных суніцкіх дзяржаваў, напрыклад, той жа Саудаўскай Аравіі, яны былі заўсёды досыць напружанымі. Яны і зараз, канешне, трохі палепшыліся, але ўсё ж такі сімпатыі, відавочна, не на баку Ірана. Там ніхто у той жа Саудаўскай Аравіі альбо ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Яны адкрыта не становяцца на ізраільскі бок. Гэта немагчыма падчас супрацьстаяння паміж Ізраілем і палестінцамі. Пакуль канфлікт паміж Ізраілем і палестінцамі працягваецца. Але вось тыя удары і тыя праблемы, якія зараз назіраюцца ў Іране, і што відавочная слабасць Ірана, і што вось тыя сілы, на якія ставіў Іран, што іх пазіцыі ўсё горшыя і горшыя, гэта, канешне, у Саудаўскай Аравіі і ў іншых краінах за гэтым назіраюць задавальненнем. Сярод асноўных партнёраў Ірану гэта Сірыя, бо рэжыму Асада іранцы дапамагалі ў розныя часы, і дапамагалі зараз падчас грамадзянскай вайны ў Сірыі, фактычна падтрымлівалі яго. Таксама у Ірана да апошняга часу былі моцныя пазіцыі ў Ліване, і тут, канешне, трэба згадаць Хізбалу, і тэрарыстычную групоўку, і палітычную партыю. Увогуле, значная частка ліванскага насельніцтва гэта шыіты, і ў іх такія важныя пазіцыі. У
ў Ліване. Акрамя таго, гэта гусіты ў Йемене, з якімі іранцы таксама супрацоўнічаюць. У іх ёсць кантакты з шыітамі таксама ў Іраку. Ну і амаль усё. Досыць роўныя адносіны з Катарам. Што тычыцца астатніх краінаў Блізкага ўсхода, то там ёсць канфлікты і ёсць супярэчнасці. Нават ёсць сур'ёзныя супярэчнасці з той жа Турцыі, якая у часы Ардагана, і вось зараз, менавіта зараз, досыць прыязна выказваецца у бок Ірана і фактычна падтрымлівае дзеянні Ірана. А хто тады саюзнікі Ізраіля? Ізраіль, па-першае, гэта суніцкія краіны, ну іх трэба, цяжка іх назваць саюзнікамі Ірана, саюзнікамі Ізраіля, але яны спакойна, роўна ставяцца да Ізраіля, і Ізраіль для іх нават у гэтай сітуацыі змагання з Іранам, ну больш такая прывабная опцыя, назовем гэта так. Гэта Саудаўская Аравія, гэта Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Гэта не гледзячы на ўсе канфлікты і супярэчнасці Іорданія і Егіпет, то бок гэтыя краіны, яны уважліва назіраюць, яны не жадаюць новай вайны, вялікай вайны на Блізкім Усходзе, але яны відавочна не жадаюць узмацнення пазіцыі Ірана. Тут вось што трэба разумець. Іран імкнецца стаць ядзернай дзяржавай. Для Ізраіля, канешне, гэта праблема і гэта непрыемна. Але ўсё ж такі, Ізраіль сам, гэта афіцыйна не прызнаецца, але агульнавядомы факт, Ізраіль валодае ядзернай зброяй. То бок гэта ўжо для Ізраіля, самога Ізраіля, не такі ўжо вялікі стратэгічны выклік. Калі ўсё ж такі ўзяць іншыя краіны, тая ж Саудаўская Аравія і іншыя, то ў іх ядзернай зброі няма. І калі Іран ядзерную зброю атрымае, то, канешне, у яго будуць адразу дамінантныя пазіцыі на Блізкім Усходзе ў рэгіёне. І гэта саудаўцам, безумоўна, не падабаецца. А ці можна адназначна сказаць, на чыім баку знаходзіцца рэжым Лукашэнкі? Рэжым Лукашэнкі паводзіць сябе ў гэтай сітуацыі вельмі асцярожна. Мы можам адназначна сказаць пра Расійскую Федэрацыю. Там усё зразумела, там ідзе падтрымка Хізбалы, там ідзе падтрымка Ірана, то бок Іран гэта ўвогуле вельмі важны партнёр для Расіі. Там усё досыць проста, і калі паглядзець на расійскую прапаганду, яна мае такі яна мае ўсё больш і больш радыкальна антыізраільскі характар. У Беларусі ўсё выглядае куды больш стрымана. З аднаго боку, дзяржаўная прапаганда выкарыстоўвае расійскія наратывы, але робіць гэта выключна асцярожна. Вось калі ішоў гэты удар іранскі, то беларускіх прапагандыстаў, так бы мовіць, на пэўны момант прорвала. Яны паказвалі свае сімпатыі да Ірана, з якім захапленнем там у розных прапагандысцкіх каналах ішлі іранскія паведамленні там пра нібыта знішчаныя ізраільскія самалёты і іншае. То бок яны з задавальненнем паўтаралі гэтую іранскую прапаганду, но гэта іранская прапаганда прыходзіць не напрамую, яна прыходзіць з Расіі. Што тычыцца афіцыйных асобаў, то яны імкнуцца не выказвацца на гэтую тэму, але ўжо калі выказвацца, ну вельмі стрымана, ну і галоўным чынам супраць Злучаных Штатаў. Там наратыў досыць просты. Ва ўсім вінаваты амерыканцы. Што адбываецца на Блізкім Усходзе, тут і не Ізраіль асабліва не вінаваты, не Іран не вінаваты, гэта амерыканцы. Такой вось досыць просты наратыў. Узнікае, канечне, пытанне, чаму ж беларуская дзяржаўная прапаганда і галоўныя асобы краіны не бяруць на ўзбраенне менавіта расійскія наратывы. Чаму яны не паводзяць сябе так, як, так бы мовіць, у двукосці старэйшы брат? Ну, мне падаецца, адказ на гэтае пытанне ў адносінах Лукашэнкі і яго атачэння да Ізраіля і да яўрэяў. Безумоўна, антысеміцкія стэрэатыпы у беларускай улады, у колах беларускай улады распаўсюджаны. Яны бачныя у беларускай дзяржаўнай прапагандзе. Але з Ізраілем там імкнуцца асабліва не задзірацца, бо бачаць, як моцна паводзіць сябе Ізраіль, як рэзка паводзіць сябе Ізраіль. Ну, лепш на прынцыпу, ну, лепш не чапаць. А што тут ад іх можна рознага чакаць? Лепш мы іх чапаць не будзем. Тым больш, што адносіны паміж Беларусю і Ізраілем, ну, яны іх не назавеш асабліва цёплымі, яны зусім не цёплыя, яны роўныя. Адносіны з Іранам, яны вельмі добрыя. Я думаю, што іранцы, канешне, ад Беларусі чакалі ў гэтым выпадку
большай падтрымкі, но дзяржаўны бок пакуль вырашыў сябе паводзіць асцярожна. Ну, пры тым, што ў Беларусі вельмі часта наведваюць розныя прадстаўнікі Ірану, міністры розныя, генералы, і гаворыцца нават пра нейкую супрацу, магчыма, нават у вайсковай галіне, ну, пра гэта невядома на 100%, але адначасова чаму гэта не прымушае ўлады Беларусі заняць гэты, напрыклад, іранскі бок, калі эканамічна яны таксама звязаныя з імі? Мне падаецца, што тут прычына ў стаўленні Лукашэнкі, вось самога Лукашэнкі і да Ізраіля, і да яўрэяў. У яго стаўленне такое, што вось гэта тыя людзі, ён жа часта, калі ён выказваецца пра Ізраіль, ён не кажа Ізраіль, ён там кажа яўрэі, вось так вось калектыўна. Ён для сябе, магчыма, гэта яго жыццёвы вопыт, яшчэ з савецкага часу. Ён же савецкі прапагандыст, і я думаю, што ўся гэтая антыізраільская савецкая прапаганда міма яго не прайшла. Ён гэтую прапаганду ведае і, напэўна, ў пэўным ступені нават пад уплывам гэтай прапаганды знаходзіцца. Для сябе ён зрабіў выснову, што вось гэта тыя, ну яны яму не асабліва непрыемныя відавочна, але лепш з імі справу аніякіх не мець. Бо калі там пачнеш, нешта скажаш, ні туды, ні сюды пачнуцца абвінавачанні ў антысемітызме і іншае. Акрамя таго, як канспіролог, ён сыходзіць з таго, што яўрэі, напэўна, у свеце адыгрываюць вельмі важную, моцную ролю. Таму іх сапраўды лепш не чапаць. Вось таму і пазіцыя такая. Так, мы з Іранам, калі там у пэўных кантэкстах гэта падкрэсліваецца, падтрымка Ірана і іншае, але вось конкретная ситуация, конфликт, где трэба займаць пазіцыю, Расія гэтую пазіцыю займае, беларускія ўлады, як звычайна, і гэта назіралася і ў мінулым годзе, у кастрычніку пасля нападу Хамаса на Ізраіль, галаву ў пясок. Калі нешта сказаць, то зусім агульныя фразы і пераважна нападкі на Злучаныя Штаты. Галоўнае не пакрыўдзіць Іран, паказаць, што мы як бы з Іранам, але адначасова і не пакрыўдзіць асабліва Ізраіль. Таму Беларусь гэта адна з тых невялікай колькасці краінаў, якая займае так умоўна нейтральную пазіцыю у блізкаўсходнім канфлікце, хаця, безумоўна, сімпатыі пераважна на баку палестынцаў, на баку Хезбалы, ну і зараз на баку Ірана. Давайте вернемся непасрэдна на Блізкі ўсход. Вось Іран ударыў па Ізраілі, а да гэтага Ізраіль ударыў па Лібане, па паўднёвай частцы, нават наземная аперацыя пачалася. А ў чым тут адрозненне? Многія не разумеюць. Ну, адны бамбяць, другія бамбяць. Па сутнасці, для многіх людзей гэта як бы роўныя бакі. Ну, справа тут заключаецца ў асаблівасцях палітычнага становішча у Ліване і той ролі, якую ў Ліване адыгрывае Хезбала як палітычная партыя, ну і таксама як групоўка. Яна ў ваенным сэнсе досыць моцная і лічылася да апошняга часу адной з лепшых падрыхтаваных, якасна падрыхтаваных ваенных груповак Блізкага ўсхода. Хезбала ў значнай ступені кантралюе Ліван, палітычную сітуацыю, вельмі моцна ўплывае на палітычную сітуацыю ў Ліване і выкарыстоўвае Ліван для сваіх акцыяў супраць Ізраіля. І тут трэба ведаць одну вельмі важную рэч. Хезбала – гэта іранскі праект. Яна паўстала ў 82 годзе, і гэта інструмент уплыву Лівана на уплыву, прабачце, Ірана. Ліван і ўплыву таксама на сітуацыю ў Ізраілі, на праблемы для Ізраіля. То бок Іран выкарыстоўвае Хезбалу ва ўласных мэтах. Стаўленне да Хезбалы ў самім Ліване досыць супярэчлівае, бо ліванцы бачаць, што праз іранскія інтарэсы яны зараз уцягнуты ў вялікі канфлікт. І ідуць бомбардзіроўкі ліванскай тэрыторыі, ідуць баявыя дзеянні на ліванскай тэрыторыі. Там пашкоджаная значная колькасць будынкаў, так што сітуацыя там насамрэч вельмі складаная. Ёсць вялікая колькасць ахвяраў, уцекачоў, усё, што адбываецца падчас вайны. І вось зараз Іран, калі убачыў, што Ізраіль паспяхова дзейнічае супраць Хезбалы і мае зараз усе шансы альбо знішчыць Хезбалу, ну гэта было б задачай максімум, альбо прынамсі яе моцна паслабіць, гэта для Ірана вялікая праблема. Іран тады страціць уплыў. Хамас таксама карыстаецца падтрымкай Ірану. Хамас амаль знішчаны.
прынамсі вельмі моцна ён пацярпеў ад Ізраіля. Зараз найшла чарга і да Хезбалы. І для Ірана гэта велізарная праблема. Іран страчвае ўплыў. Іран не ў стане прадухіліць знішчэнне сваіх проксі. Таму іранскі бок, ён у гэтай сітуацыі мусіў дзейнічаць, каб хаця б паказаць, што яны там заступаюцца, што яны не проста назіраюць за сітуацыяй. Ну вось таму і адбыўся гэты іранскі удар па тэрыторыі Ізраіля. Іранцы імкнуліся паказаць з аднаго боку сваю сілу, з другога боку яны імкнуліся не перабаршыць, так бы мовіць, каб удар быў не такі моцны, каб адразу атрымаць моцны адказ ад Ізраіля. Я думаю, што не атрымалася, адказ Ізраіля ўсё ж такі будзе, і адказ Ізраіля будзе моцны. Але это азначае, што Іран, як бы, па сутнасці, не зацікаўлены ў некай поўнамаштабнай вайне з Ізраілем? Выглядае, што так, і гэта лагічна. Па-першае, з пункта гледжання ваеннага і з пункта гледжання эканамічнага, Іран зараз знаходзіцца не ў лепшым стане. І тое, што Іран пакуль дэманстраваў і першы удар па Ізраілю, і другі удар па Ізраілю, гэта зусім не тая ваенная моц іранская, пра якую так шмат пісалі і пра якую так шмат казалі. Акрамя таго, у Іране сур'ёзныя ўнутрыпалітычныя праблемы. Раз пораз і вельмі часта апошнім часам мы чуем пра пратэсты ў Іране, якія брутальна падаўляюцца. Тое, што мы ведаем пра Іран, тое, што пішуць спецыялісты, тое, што пішуць людзі, якія ў Іране бываюць, там адчуваецца прага да свабоды і да дэмакратыі, асабліва сярод іранскай моладзі. Там ёсць моцныя жаночыя розныя не арганізацыі, але актывісткі, іх немала, якія жадаюць таксама свабоды для жанчын. І іншае. Незадаволенасць там расце, і эканамічнае становішча там досыць складанае. Я думаю, што іранскае кіраўніцтва лічыць, што ў выпадку вайны, у выпадку сур'ёзных катаклізмаў, той рэжым, які быў выбудаваны ў канцы 70-х гадоў, што ён можа абрынуцца. Пратэстаў было шмат, і кожны раз у іранцаў не атрымлівалася. Калісьці павінен прыйсці той момант, калі атрымаецца. І, магчыма, гэты канфлікт з Ізраілем, вайна з Ізраілем, яна можа стаць тым каталізатарам для зменаў у Іране. І, безумоўна, фундаменталісцкае кіраўніцтва гэтага не жадае. Александр, а які вы бачыце план зараз Ізраілю на бяспеку? Як яна хоча дамагчыся некай буфернай зонай, або цалкам перамагчы гэтыя тэрарыстычныя групоўкі Хезбалу або Хамас? Ну, як магчыма вось канчаткова перамагчы? Тут гэта пытанне вельмі складанае, і гэтыя планы напэўна ёсць, але яны мяняюцца. Ну, задача максімум, яна, канешне, у выпадку Хамаса, так, відавочная, Хамас знішчыць. Но гэта цяжка. Кантраляваць сектар Газа доўгатэрмінова таксама цяжка. Таму Ізраілю, напэўна, у выпадку Хамаса атрымаецца моцна паслабіць Хамас, знішчыць структуры Хамаса, ну, прынамсі на пэўны час. У інтарэсах Ізраіля было перадаць сектар Газа пад кіраўніцтва тых жа арабскіх краінаў, напрыклад, коаліцыі арабскіх краінаў альбо Егіпта. Гэта было б для Ізраіля вырашэнне праблемы. Но, безумоўна, такія краіны, як Егіпет, яны на гэта не пойдуць. Навошта ім гэта трэба? Што тычыцца Лівана, то тут задача знішчэння Хезбалы і знішчэння структураў Хезбалы. І ў гэтым сэнсе Ізраіль, канешне, разлічвае на астатнія часткі ліванскага грамадства, дзе незадаволенасць Хезбалой таксама прысутнічае. Калі гэта не атрымаецца, ну, магчыма, будзе створана пэўная буферная зона. Можа, Ізраіль абмяжуецца знішчэннем тых арсеналаў і той структуры Хезбалы, якая ўжо там ёсць. Но гэта, скажем так, не будзе выйсцем сітуацыі, бо ў 2006 годзе падчас другой ліванскай вайны Ізраіль таксама знішчыў шмат з гэтай інфраструктуры Хезбалы, але яны здолелі гэта
хутка адбудаваць. Зараз Ізраіль настроены больш рашуча, кіраўніцтва Хізбалы знішчана, сотні, магчыма, ўжо тысячы байцоў Хізбалы таксама выведены з строю, і ў Ізраілі ёсць зараз выдатная, напэўна, такая найвялікшая магчымасць Хізбалу знішчыць, тым больш, што Іран пакуль не дэманструе нейкай гатоўнасці больш актыўна мяшацца. Нават учора іранцы падкрэслілі, што вось гэта адказ. Гэта насамрэч цікавыя паводзіны іранскага боку. Вось мы гэта зрабілі, мы Ізраілю адказалі, а тое, што Ізраіль працягвае аперацыю ў Ліване і працягвае знішчэнне Хізбалы, відаць, гэта для Ірана не з'яўляецца праблемай. Можа, іранцы рэалістычна ацэньваюць свае сілы і проста бачаць, што яны прайгралі і з Хамасам, і прайграюць з Хізбалой, і дапамагчы гэтым сваім проксі ўжо не здольныя. Яшчэ я хацеў бы закрануць справу сектара Газа. Мы бачым адтуль жахлівыя кадры, і вядома, там пра дзесяткі тысяч загінулых. Адміністрацыя амерыканскага прэзідэнта Байдена ўжо неаднаразова давала зразумець прэм'еру Ізраіля Нетаньяху аб тым, што гэта вельмі моцныя дзеянні, і што ўсё ж такі там ёсць гуманітарны крызіс, і трэба себе паводзіць больш мякка. Але выглядае, што прэм'ер Нетаньяху працягвае сваю лінію. Чаму? Ён вядзе барацьбу за палітычнае існаванне. Нетаньяху выдатна разумее, што калі вось гэты перыяд войнаў з Хамасам, зараз з Хізбалой, ён скончыцца, узнікнуць пытанні, і вельмі непрыемныя пытанні для яго. Пытанне, чаму ўвогуле адбылося 7 кастрычніка? Чаму Ізраіль быў так слаба падрыхтаваны, альбо ўвогуле не падрыхтаваны для гэтай агрэсіі Хамасу? Я мушу таки нагадаць нашим гледачам і слухачам, што якраз на днях будзе гадавіна нападу Хамасу на Ізраіль, на тэрарыстычныя атакі, у которых загінулі сотні людзей, былі закладнікі ўзяты, і дагэтуль некаторыя не вызвалены, і многія ўжо загінулі. Прабачце, калі ласка, працягвайце. Так, і Нетаньяху гэта ведае, гэта непрыемныя пытанні, якія яго чакаюць. Яго чакаюць у выпадку спынення баявых дзеянняў, яго таксама чакаюць выбары. Зараз, за апошні год, ён вельмі моцна палепшыў свае пазіцыі. Калі мы паглядзім сённяшнія вынікі сацыялагічных апытанняў і параўнаем гэта з тым, што было год таму, гэта нават нешта неверагоднае, бо Нетаньяху лічыўся год таму, ён лічыўся палітычным трупам. Лічылася, што гісторыя, што Нетаньяху гэта ўжо мінула Ізраіля, што яго час скончыўся. Зараз усё выглядае інакш, і аперацыя ў сектары Газа ў прынцыпе ідзе паспяхова. Калі, конечно, не так паспяхова, як бы жадалі ізраільскі бок, але ўсё ж такі сённяшні Хамас ніякага параўнання з Хамасам мінулага году. А зараз вось адбываецца на нашых вачах такая паспяховая аперацыя супраць Хізбалы, што так можна зрабіць з Хізбалой, знішчыць кіраўніцтва Хізбалы. Гэтая аперацыя з пейджерамі. Гэта неверагодная ў пэўным сэнсе гісторыя. Ніхто не чакаў, што можна так будзе хутка разабрацца з Хізбалой. І гэта зараз працягваецца. І гэта, канешне, дае Нетаньяху дадатковыя шансы. Калі яшчэ зараз і Ірану пакажуць на яго месца, тады Нетаньяху можа смела выходзіць на выбары і будзе мець недрэнныя шансы перамагчы. Так што тое, што мы зараз назіраем, гэта і забеспячэнне бяспекі Ізраіля, безумоўна, неабходная пасля 7 кастрычніка, і таму і дзеянні такія рашучыя і такія радыкальныя, бо мэта паказаць, што ніхто ніколі нават не прыйшоў нават не спрабаваў бы зрабіць з Ізраілем тое, што было зроблена 7 кастрычніка, адказаць як мага жорстка. Вось такая логіка. Ёсць, канешне, і ўласныя палітычныя жаданні. Што тычыцца амерыканскай адміністрацыі, тут стаўленне Нетаньяху, оно вельмі простае. Ён бы жадаў, канешне, каб у Злучаных Штатах змянілася ўлада, каб да ўлады прыйшоў Дональд Трамп, а паколькі час Джо Байдена ён фактычна скончыўся, то і асабліва і улічваць меркаванне амерыканцаў. То таксама яны гэтага не робяць, ізраільцяне. Яны паводзяць сябе ў гэтым разам жорстка, і
нават у амерыканцаў нічога пакуль не атрымліваецца, каб супакоіць Ізраіль, каб прымусіць Ізраіль дзейнічаць больш так абмежавана. Вы сказали про тое, што папулярнасць Нетаньяху вырасла і што людзі лічаць аперацыю паспяховай, але я зноў нагадаю, там дзесяткі тысяч загінулых, і гэта вельмі жорсткая ўсё ж такі аперацыя, і гэта, скажем так, не збудавала нейкую апазіцыю ўнутры самога Ізраіля да яго. Прынамсі, ці ёсць там нейкія таксама сілы, которые звяртаюць увагу на гэты гуманітарны крызіс і неабходнасць нейкую іншую палітыку праводзіць, так, супраць антытэрарыстычную, але з улікам таксама жыццё мірных людзей, которые вельмі часто таксама не падтрымліваюць Хамас? Безумоўна, крытыкаў Нетаньяху ў Ізраілі па-ранейшаму хапае. Гэта той палітык, які палярызуе ізраільскае грамадства. Ёсць людзі, якім ён вельмі падабаецца, ёсць людзі, якія ставяцца да яго з адкрытай нянавісцю. Ёсць пытанне закладнікаў, яно вельмі сур'ёзнае, яно абмяркоўваецца, і гаворка часта ідзе пра тое, што сённяшні ўрад робіць куды менш, чым трэба было, каб вызваліць закладнікаў, што ваенная аперацыя з'яўляецца прыярытэтам, а вось вызваленне з закладнікаў гэта хутчэй справа другасная. Такая крытыка на адрас Нетаньяху, яна сістэматычна ўзнікае. Што ж тычыцца ахвяраў з палестынскага боку? Канешне, гэта вядома. У Ізраілі пра гэта таксама пішуць. Но тут трэба ўлічваць тую ролю у калектыўнай памяці, якую адыгралі падзеі 7 кастрычніка. 7 кастрычніка, вось тое, што адбылося, тыя жахлівыя злачынствы Хамаса, яны вельмі моцна паўплывалі на ізраільскае грамадства. І жаданне помсты, яно па-ранейшаму распаўсюджана. Так што вось гэтая эмпатыя да палестынскіх ахвяраў, якая безумоўна, іх велізарная колькасць. Мы ўсе ведаем, што адбываецца у сектары Газа. Канешне, там ёсць перакручванне з боку прапаганды Хамаса і адкрытая хлусня з боку Хамаса. Но сітуацыя гуманітарная ў сектары Газа безумоўна жахлівая, але трэба сказаць, што прыярытэтным пытаннем для Ізраіля гэта на дадзены момант не з'яўляецца. Галоўнай мэтай Ізраіля з'яўляецца барацьба за ўласнае існаванне і забеспячэнне ўласнай бяспекі. Александр, а чаму гэтыя краіны, якія вы кажаце, такія нейтральныя да Ізраіля або варожыя да Ірану, чаму яны не могуць паплываць на гэту сітуацыю, не паплываць ні на Хамас? Гэта ўсё-такі буйныя краіны, вельмі багатыя вельмі часта. Я маю на ўвазе арабскія краіны, у которых, в прынцыпе, адна рэлігія, ім значна бліжэй было б да палестынцаў пераканаць іх. А тут пытанне, тут хутчэй ўжо стаўленне ўвогуле да палестынцаў. Калі мы паглядзім усю гісторыю ізраільска-палестынскага канфлікта і лёс палестынцаў, якія пакідалі ўласныя тэрыторыі, якія накіроўваліся ў тую ж Саудаўскую Аравію, у Кувейт і іншыя краіны. Арабскія краіны звычайна выкарыстоўвалі гэтае палестынскае пытанне ў палітычных мэтах, у мэтах палітычнай барацьбы, у мэтах палітычнай барацьбы з Ізраілем. А вось што тычыцца уласна кажучы лёсу палестынцаў, лёсу простых людзей, то ён іх асабліва не цікавіў. У Саудаўскай Аравіі і іншых, канешне, у іх ёсць сродкі, велізарныя сродкі. Яны б маглі заняцца інтэграцыяй тых жа самых палестынцаў у тым грамадстве, у якім яны зараз жывуць. Гаворка ідзе і пра тую ж Саудаўскую Аравію, і гаворка ідзе пра Сірыю, дзе па-ранейшаму існуюць лагеры для палестынскіх уцекачоў і іншае. Но арабскі бок гэта асабліва ніколі не цікавіла. Там пытанне ішло не пра тое, каб дапамагчы гэтым людзям, а каб гэтае палітычнае пытанне заставалася ў барацьбе з Ізраілем, і канчатковыя мэты, якая доўгі працяглы час была ў арабскіх дзяржаваў, знішчэнне дзяржавы Ізраіль і вяртанне палестынскіх уцекачоў туды. Так што тут вельмі складанае пытанне. Яны пераводзяць раз-пораз грошы.
прычым уж не так ужо і много грошаў яны пераводзяць. Калі паглядзець на гуманітарную дапамогу для палестынцаў, дык тое, што прыходзіць са Злучаных Штатаў альбо з Еўропы, гэта куды больш, чым тое, што, напрыклад, выдаткоўвае Саудаўская Аравія і іншыя краіны. Але гэта такое тыповае стаўленне. Нават зараз, калі ёсць з ізраільскага боку пэўныя прапановы, ну, пра гэта прынамсі пішуць у прэсе, да таго ж Егіпта і іншых краінаў, што Ізраіль не жадае доўгатэрмінова утрымліваць ваенны кантроль над сектарам Газа. Гэта складана, гэта вельмі непапулярна і гэта вельмі дрэнна для іміджу Ізраіля. Фактычна, каб гэтыя тэрыторыі заставаліся пад акупацыяй. Ну, гэта ізраільцянам не патрэбна. Яны б з задавальненнем бы перадалі той жа сектар Газа пад кіраўніцтва Саудаўскай Аравіі альбо іншых арабскіх краінаў, альбо Егіпта. Але гэтыя краіны гэта не жадаюць. Егіпет нават не прымае ўцекачоў з сектара Газа, наколькі нам вядома, так? Патрэбна, яны ведаюць, што настроі ў гэтых людзей у тым жа сектары Газа досыць радыкальныя, што сектар Газа трэба адбудоўваць. Ну, гэтыя праблемы Егіпту і іншым, уласна кажучы, не патрэбны. Таму яны нічога не робяць. Александр, і апошняе пытанне. А ці ёсць увогуле шанец сёння з этой перспектывы на нейкія мірныя перамовы? Зразумела, не з Хамасам, не з Хізбалой, але, магчыма, і ў Ліване ёсць сярод мусульманаў людзі, з которымі можна было дамаўляцца супраць, і ў Палестыне нейкія сілы сярод палестынцаў, не абавязкова ўнутры сектара Газа, магчыма, дзесьці таксама ў выгнанні. Ці гэта все-таки на дадзены момант увогуле не разглядаецца? Я думаю, што мы можам і бачым ужо гэтыя сітуатыўныя альянсы і паляпшэнне стасункаў, прыватнасці паміж Саудаўскай Аравіяй, Ізраілем, паміж Аб'яднанымі Арабскімі Эміратамі і Ізраілем. З Ліванам могуць, канешне, палепшыцца стасункі у тым выпадку, калі Ліван атрымае сапраўдную незалежнасць, перастане быць інструментам іранскай палітыкі. Калі Хізбала знікне, альбо іранскі ўплыў на Хізбалу стане меншым. То бок у гэтым выпадку, канешне, паляпшэнне стасункаў яно магчымае. Але калі б мы выйшлі ў бліжэйшы час на выйсце з гэтага блізкаўсходняга крызісу на нейкі мірны дагавор, які задаволіць і Ізраіль, і палестынскі бок, ну, пака гэтага чакаць не выпадае. І зараз вось тое, што мы бачым на працягу апошняга году, гэтая вайна, якая зараз ідзе, як яна ідзе, яна толькі пагаршае стасункі паміж Ізраілем і палестынцамі. Таму, каб тут мы выйшлі на нейкі мірны план і на нейкае выйсце ў бліжэйшы час, мне гэта падаецца хутчэй фантастычным. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю нашим гледачам і слухачам, што сёння маім госцем быў гісторык і палітолог Александр Фридман. У празе для вас працаваў я, Дмитрий Гурневич. Вы глядзелі і слухалі канал «Свабода Прэміум». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.